Польское телебачення представляє фільм «Поміж снігом і сьомим небом». Кукиш на бельмо, цитрус у вакно, гром з ясного неба, куфар наповнився тим, що мені треба. Вітаю, шановна господиня. Я пропоную багатий вибір святочних присмаків і делікатесів. Чи не потрібні вам, наприклад, розинки? Вас само небо мне послало. У меня как раз розинки скончились, а заходьте. Мама, мама, нам потребный капелюш для снеговика. Гэт рондель пасує? Не надто. Той червоний бери. Ах, ви гарезники. А жаба откуль? Мама, можно и она у нас будет жить? Ах, каб их трасца. Самая тяжкая праца у меня перед святами. Усе такие добренькие, доветливые. А мне не хапает только одной чистой души, зведенной на шлях зла. Спроводзонный на злом дрога. А що? Псік! Гареза, гороху йому захотілося. А капусту на каляди з чим вимішать? Мені треба клопотіться про талію. Але що там? На святи чоловік мусить паласуватися, правда, котик? Пригожей дівкою я була, і хлопці заляцалися. І хоч одно повітря їла, вага у все додавалася. Да я ще муж мой помер от тає дієти. Воздик тяжко мне живеться, посипалися беды. А тепер мой муж худы, и суседки кажуть, як прикрикну на його, дык под стол він ляже. Каб была худейшей трошки и лягчейшей, я б тады не наракала, ды на мужа не кричала. Треба дрова у насекчи. Никодим! Куды он подевся? Глянь, Анелька, якую я ялинку зрубил. Никодим, где были твои очи? Это ялинка лысая, як пень. Это была апошняя у пиролеску. Шкода мне ее стала. И я ее взял. Усё на мне, усё на мне. Выдатная душа. Дровы скончились, мой любый. Лячу, красочка моя. Кукиш на бельмо, цитрусу в окно, гром с ясного неба, наполнися куфар тем, что мне треба. Витаю, господинька.
Ручки целую у ножки, кланяюся. Пробачьте, что забираю ваш час, але, може, вы згодитесь зірнуть на мои товары? У меня тут мази да микстуры наивысшейшей якости от хворобов да напастяв. Дурным розум дают. Таустунам хударлявость, брыдким прыгажости, малым рост. И все это по невеликим коште. Таустунов хударлявыми робите? Это цікаво. Але бадай, вельми дорого. Мы домовимся с нагоды святов. Я вам знижку зараблю. Неверогодно. Вось усе здзівяцца, калі я ім пакажуся тонкая, як асінавая галінка. Нікадзім будзе рады. А што на конт аплаты? Не праблемка, я дам вам крэдыцік. Вам толькі трэба падпісацца вось пад гэтым дакументчыкам. Тут написано, что завтра у вечера, перед тем, как зазяє первая зорка, вы заплатите за товар. Я буду такая пригожая на святы. На это не шкода никаких грошей. Выдатно. Я покидаю вам две бутылечки. С зеленой выпейте 3 кроплі перед сном, для агульного помяншения. Коли вы поменьшитесь надто моцно, можете выпить кропельку микстуры с червоной бутыльки для выравновывания. Гэта бясплатна. Завтра перед вечерой я себе выдатную душу придбаю. Як ён казаў, спярша з зялёнай, а потым з чырвонай. А потым з зялёнай. А можа, наадварот, не памятаю, а ўсё з-за таго, што ўся гаспадарка на мне. Придумала? Я спярша вып'ю з чырвонай бутэлькі, а калі высветліцца, што я памылілася, вып'ю з зялёнай. Гэта страшны сон. Что я нарабила? Пикулик, Пикулик, давай, совай соломинку. Лови. Тише, а будешь господаров и кота. Ты больше шумишь, коли трасешься со страху. Ну, давай, подсади меня. Чего я завсёды повинен тебе подсаживать? Я хочу хотя один раз перше напиться молока. Ты мне завсёды покидаешь только рештки. Искрик, молоко скисне, як будешь марудить. Молочные ванны добрые для шкуры. Там нехто есть. Конкуренты, я ж казал, поспешать. Зараз усё молоко выпьют. Это дух прадеда Подзёмка. Прадедка Подзёмка. Якого прадеда? Гэта кажух з малака. Нейкі дамавік з суседняга дому дабраўся да збана і ўсё. Усік. Гэй, дружа. Ты нам жыццё ўратаваў. Вялікі дзякуй, але цяпер прэч са двара. Гэта наша тэрыторыя. А гэта хто такія? Яны таксама няўдала пахудзелі? Што? Наша тэрыторыя, наша малако. Трэба адстойваць сваё. Але гэта жанчына! Ты звар'яцеў? Дамавік не можа быць жанчынай. Гэта не дамавік! А хто? Дух прадзеда? Я думаю, гэта наша гаспадыня. Гаспадыні! Что ты вярзешь? Наша Анеля вялікая, як шафа. Ну, что я чую? Як шафа, кажешь?
Я только хотел сказать, что вы... Шеф. Великий шеф. Была. Але мне захотелось похудеть и вос. Як я выглядаю? Мне подобается. Меня зовут Искрик. Пикулик, до ваших послуг. Запрошаю вас на малиновый сироп. Табака? Яна ж пропала у Никодима в осень. Сироп з лясных малинов, з найлепшого ураджаю. Я так его шукала, каб зацировать абрус. Дарэчы, а ну-ка, дай чистый абрус. Сядайте у фатель. Але гэты чорт табе ўзычыў. Каторых это был? Ракіта? Ты што, напярэдадні раства? Ракіта ж гультай. Гэта куцы. Ён хутчэй слепне ад зоркі віклеемскай, чым упусціць душу. Што было напісана ў дамове, якую ты падпісала? Што заўтра я заплачу? Але ён казаў нешта пра святочныя зніжкі. Таму я думаю, дорага не возьме. Адну бутэльку ён даў мне бясплатна. Неверагодна, у куцага бясплатна. Старыя хітрыкі. Ён хутчэй ногі выпруціць, чым ад душы адмовіцца. Калі не атрымае тваёй, дык ён возьме душу з спадара Нікадзіма. Яму ўсё адно, чыя душа, толькі каб рахунак аплочаны быў. Якая ж я дурніца, не толькі сваю душу да пекла давяла, але яшчэ і мужа майго нельбаракі. Што цяпер будзе? Дзед-барадзед! Зноў нейкі чорт. Ты што, дзед-барадзед, стрыечны брат самога святога Мікалая. Ён умее чытаць ды пісаць. Яго ўсе слухаюць. Ён жыве далёка, а ў нас няма часу. Пехатою туды трэба ісці тыдзень. Тях-тях, лячім. Ну, заходьте. Я вам кажу, хохлікі. І зачыніце ўрэшце дзверы. У мяне ад скрызняку запаленне нерваў. Я ўжо 2 дні таму ведаў, што вы прыйдзеце. Зараз развяжам ваш клопат, а вы пакуль напіцеся мяты з мелісаю ды мёдам. Мята асвяжае, меліса супакойвае, а мёд узмацняе. Знайшоў, каб вярнуць чалавечы рост, трэба пылок з нябеснай ружы перамяшаць са слязою анёла пры дапамозе сонечнага промня. Піць перамешанае, не ўзбоўтваць. Чарадзейскі напой падзейнічае знянацку. З чаго? Пасля прызнання ў каханні. Сляза анёла? Нябесная ружа. Гэта ж некія прыдумкі, сказак, а што з маёй душой будзе? З кожнай сітуацыі ёсць выйсце. Чакайце, усё гэта надта вялікае для вас. Чурум-бурум, пляц. Навошта нам яйка? Трэба разбіць шкарлупінні лупаю, ды ўліць жаўток у бутэльку. Нічога не біце. Вы ўсё зразумееце, толькі трымайце адкрытымі вочы, вушы ды сэрцы. Далей уверх. Там вы знойдзеце ўсе складнікі эліксіру. Ha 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 ha!
сёння Раство, і радуюцца ўсе стварэнні. Нават горы падпяваюць маленькаму Ісусу. Что такое? Уже Раство? А это что за хохлики? Домовички, что вы тут шукаете? Вы ж повинны на земле людям допомагать робить перцвяточную приборку. Мы как раз и допомагаем. Это наша господыня, спадарыня Анеля. Анеля? Вельми пригожее имя. Я думал, что господыни на земле крыху буйнейшая. Ах, жанчыны, усе аднолькавыя. Цяжка будзе дастаць пылок з нябеснай ружы. Яна квітнее толькі на святы вечар, а расце на сёмым небе ў садзе нашага шэфа. Цяжка будзе атрымаць таксама слязу анёла. Хто ж будзе плакаць у такі радасны дзень? Але вы прайшлі вялікі кавалак дарогі, уваходзьце ў кухні, вас пачастуюць гарбатай і пірагом. Пакуль мы губляем час пры браме, борщ выкіпеў. Святы Антоні, што гэта будзе? І дастанецца ж нам, як павар дазнаецца. Не праблема, трэба ўгатаваць новы. Але мы не ўмеем гатаваць борщ. Борщ – гэта суп, а суп – гэта вада і крыху дадаткаў. Вады ў вас хапае? Небесны смак. Усё дзякуючы Анелі. Вы анёл. Анеля. Катастрофа. Херувім саліст ахрып. Ён нанюхаўся пылу з дывану. Няма каму яго замяніць, а нам жа спяваць падчас вячэры. Што мне беднаму рабіць? Не праблема. Яму трэба на паўдня абгарнуць шыю гарачаю макаронінай. Узімку гэта заўсёды дапамагае. У вас анёльскае сэрца. Паўдня без саліста. Як мне правесці рэпетыцыю? Некалі, калі я яшчэ не перабраўся на прыпечак да спадарня Анелі, дык жыў за шафай у арганіста. Ён кіраваў дзіцячым хорам, і я вывучыў усе калядкі на памяць. Я ахвотна дапамагу вырашыць гэтую праблему. Маленькая, тихая, стайня лихая, полная небесной славы. Вось ён ляжыць, перад нами спіць Ісус, маленькая дзіцятка. Золотые.
Прыгоже спяваеш, дамавічок. Вось табе ўзнагарода за гэтую калядку. Дзякуй. Давай. Праз гадзіну запальваем калядную зорку на ялінцы. Заканчвайце прыборку, накрывайце на стол. О, не прасаваны абрус. Давай сюды праз хутчэй. Не будзе сонечнага промня, каб замяшаць сумесь. Усё дарма. Яна мусіла пачаць дзейнічаць знянацку. Пасля прызнання ў каханні. Мы цябе кахаем. Можа, сумесь мела падзейнічаць не знянацку, а з-за печы, хутка дадому. Аўтаспыннікі, а куды вас падвезці, любыя? Гей! Высадка з падарства. Гей, маленькія! І прывітайце майго стрыечнага дзеда-барадзеда. Куды ж знікла моя жонка? Зараз першая зорка з'явіцца на небе, а я адзін як палец. Анелька! Прабачце, вы спадар Нікадзім. Ваша жонка купіла ў мяне ўчора сумесь для пахудзення ў крэдыт. Я нічога не ведаю, Анелькі. Маёй жонкі няма дома. Яна ўцякла, думае перахітрыць мяне. Я ведаю, такія штучкі не выйдзе. Тавар узяты, час плаціць. Што вы сабе дазваляеце? Мая жонка сумленная і добрая асоба. І прыбярыце, калі ласка, сваю брудную папаху са сталу. Добрая і сумленная. Яна, бадай, схуднела, папрыгажэла, ды пайшла сабе, дзе сабакі брэшуць. Што вы? Анеля не мусіць худнець. Я кахаю яе такой, якая яна ёсць. Яна б не пакінула мяне аднаго ў святы вечар. Добра-добра, я ўзрушаны да слёз. У мяне дакумент, давай сваю душу, або я з табою станцую чортаву польку. Ось дык ну, якую душу? Я за нёльскім цярпеннем слухала твае выкрутасы, але з мяне даволі. Вымятайся, лысы чорт! Забы, што табе плаціць сваёй сумленнай душой. Прэч з майго дому! Паказывай свае д'ябальскія фокусы ў іншым месцы! Я нічога не бачу. Знікні, прападзі, нячыстая сіла. Дзякуй Богу. Анёлак мой. Сэрцайка. Даражэнькі, ты прыгатаваў такую цудоўную калядную вячэру. Сам запёк карпа і згатаваў штрудэль. У мяне цудоўны муж. Цудоўны. На. Анёлы ўжо запалілі зоркі. Сядаем за стол. Thank you.
Пераклад Юля Костина. Чыталі Алена Вогнева і Александр Леанович.